Беларусь накрые экстремальная спёка, а краіну ўжо ахапілі некалькі буйных пажараў. Што будзе з курсам валютаў у жніўні? Напад замежніка ў Менску і разгром кавярні ў Магілёве з-за песні Газманова. Трагедыя ў Барановичах. З вас падабайкі і каментары мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». З 5 жніўня ў Беларусі ўжо чацвёрты раз за год падаражэе паліва. Канцэрн «Белнафтахім» ужо традыцыйна падняў цэны на ўсе асноўныя віды бензіну і дызелю на 1 капейку. Цяпер літр 92-го будзе каштаваць 2 рублі 60 копеек, 95-й дызель 2,70, а 98-й 2,92. Гэта ўжо чацвёртае павышэнне цэнаў з пачатку года, якое чыноўнікі зноў пакінулі без каментароў. Агулам з сакавіка кожны літр паліва на беларускіх АЗС падаражэў ужо на 9 копеек. У Магілёве звычайны вечар у рэстаране скончыўся крымінальнай справай і гвалтам. П'яны наведвальнік учыніў жорсткі разгром праз песню Олега Газманова «Мама». Мужчына, які нядаўна страціў маці, варожа ўспрыняў трэк і пачаў патрабаваць яго выключыць. Не атрымаўшы жаданага, ён пачаў крышыць маёмасць і кідаць у людзей посуд. У выніку металічны кубак пацэліў маладую афіцыянтку, а адзін з наведвальнікаў быў жорстка збіты. Справіцца з буянам работнікі кафэ не змаглі. На месца прыйшлося выклікаць міліцыю. Цяпер у дачыненні дэбашыра распачатая крымінальная справа. У Менску на вуліцы Прытыцкага п'яны замежнік напаў на адміністратарку госталу. Мужчына схапіў жанчыну за шыю, пачаў душыць і абражаць. І ўсё гэта на вачах яе 13-гадовай дачкі. Як высветлілася, раней нападніка выселілі з гэтай установы праз п'яны скандал з жонкай. Мужчына цалкам прызнаў сваю віну. Да суда яго адпусцілі пад падпіску аб нявыездзе. Беларускія следчыя праводзяць правяранне здарэння ў Барановичах, дзе ў нядзелю 2 жніўня з акна 2-го паверху выпала дзіця. Паводле папярэдніх звестак, здарэнне адбылося раніцай 2 жніўня. 2-гадовы хлопчык быў у дома з бацькамі. На некаторы час дарослыя пакінулі малога аднаго. У пакоі было адчыненае акно, паведаміў следчы камітэт. Пачуўшы дзіцячы крык, бацька прыбег у залу і, зірнуўшы ў акно, знайшоў пад ім сына, які ляжаў на зямлі. Хлопчык атрымаў шматлікія траўмы, цяпер ён у больніцы пад наглядам медыкаў. Паводле іх пагрозы для жыцця няма. Следча-аператыўная група правяла агляд месца здарэння і апытала відавочцаў. Як паведамляе ведомства, перад падзеннем дзіця залезла на падваконне па крэсле, што было побач. Беларускі рубель працягвае рухацца ўслед за расійскім, пакуль сусветныя рынкі рэагуюць на пастановы ФРС, ЗША і новыя санкцыі. За апошні тыдзень долар у Беларусі ўмацаваўся да 2 рублёў 90 копеек, а еўра вырас амаль да 3 рублёў 34 копеек. Расійскі ж рубель ізноў прасеў да 3 рублёў 66 копеек за сотню. Паводле прагнозаў аналітыкаў, у жніўні рэзкіх абвалу не чакаецца, але валютныя арэлі захаваюцца. На найбліжэйшым тыдні курс амерыканскай валюты будзе вагацца ў дыяпазоне ад 2 рублёў 87 да 2 рублёў 94 копеек. Менчукі ў сацыяльных сетках масава скардзяцца на нашэсце чаек і шум ад іх. Як высветлілася, каля сталіцы, на даху заводу ў Гатаве, навукоўцы зафіксавалі найбуйнейшую калонію гэтых птушак ва ўсёй кантынентальнай Еўропе. Арнітолагі тлумачаць, птаства прывабліваюць велізарныя сметнікі з даступнай ежай і бяспечныя плоскія дахі гарадскіх прадпрыемстваў. І хоць крыкі чаек перашкаджаюць некаторым гараджанам адпачываць, спецыялісты супакойваюць. Птушкі працуюць як важная прыродная служба зачысткі. Яны пад'ядаюць харчовыя рэшткі, не даючы размнажацца пацукам. Перамагчы гэты від цалкам немагчыма. Замест бясплённай вайны з прыродай эксперты заклікаюць лепш сартаваць смецце і вучыцца суіснаваць з такімі суседзямі. Падрабязней чытайце пра гэта на belSat.eu. У Касцюковіцкім лясгасе на Магілёўшчыне ўжо другі дзень спрабуюць ліквідаваць буйны лясны пажар. Агонь у гэтым лясным масіве ўспыхнуў 2 жніўня. Да тушэння агню далучыліся брыгады суседніх Краснапольскага, Клімавіцкага і Чэрыкаўскага лясгасаў. Агулам ліквідацыі бедства задзеяныя больш за 70 чалавек і спецтэхніка. Барацьба з стыхіяй працягваецца і ў гэтыя хвіліны. У Беларусі перагледзелі мінімальныя сумы аліментаў на дзяцей. Гэта звязана з павышэннем бюджэту пражытковага мінімуму з 1 жніўня на 4%. Цяпер мінімальная выплата на адно дзіця складае 265 рублёў 19 копеек. На 2 дзяцей бацькі мусяць плаціць не менш за 397 рублёў 78 копеек, а на 3 і больш не менш за 530 рублёў штомесяц. У сярэднім сумы выраслі на 15-20 рублёў.
1 жніўня на горадню абрынуўся моцны ливень. За лічаныя хвіліны горад ператварыўся ў суцэльнае возера. Сістэма каналізацыі проста не справілася з вялікім потокам вады. У выніку заліло ключавыя вуліцы, падземныя пераходы і прыпаркаваныя ў нізінах аўтамабілі. У соцсетках жыхары масава дзеляцца кадрамі падтапленнем. Так, у адным з мясцовых бараў вада прарвалася ў памяшканне усяго за некалькі секундаў. Як гэта было, глядзім без каментара. Украінскія беспілотнікі атакавалі адзін з найбуйнейшых лагістычных цэнтраў маркетплейсу Wildberries ва Владзімірскай вобласці Расіі. На аб'екце плошчу больш за 170 000 квадратных метраў адбыўся выбух. Затым моцны пажар. Персанал тэрмінова эвакуявалі. Паводле паведамленняў мясцовых уладаў пацярпелі 3 асобы. Вот он, склад въеб, пида. Гэты комплекс – ключавы вузел для таварапатоку паміж Масквой, цэнтральнымі і паўночна-заходнімі рэгіёнамі Расіі. У кампаніі заявілі, што пастаўкі ўжо тэрмінова перанакіроўваюцца на іншыя аб'екты. Удары па складах у Wildberries працягваюцца ўжо 3-й тыдзень запар. Раней дроны знішчылі аб'екты ў Маскоўскай, Ленінградскай, Варонежскай вобласцях і іншых рэгіёнах РФ. Серыі такіх далёкабойных атакаў па лагістыцы Украіна імкнецца вычарпаць эканамічныя рэсурсы Расіі і прымусіць Маскву сесці за стол перамоваў. А на пляжы ў расійскім сяле Архіпа-Восіпаўка пад Геленджыком упаў і выбухнуў беспілотнік. Здарэнне адбылося ўсяго за 30 кіламетраў ад рэзідэнцыі Владзіміра Пуціна. Ой, сю! Ой! Паводле мясцовых уладаў ахвярамі выбуху сталі 6 чалавек, яшчэ 40 атрымалі раненні, амаль палову з іх даставілі ў шпіталі. Расійскія ўлады традыцыйна абвінавачваюць Украіну за удар па мірных жыхарах. Аднак незалежныя аналітыкі заўважаюць, што дрон мог рухнуць на бераг у выніку працы мясцовай СПА. Жыхары таксама скардзяцца, што сістэма апавяшчэння пра небяспеку на пляжы так і не спрацавала. На Беларусь насоўваецца анамальная хваля цяпла. Сіноптыкі Белгідрамету афіцыйна абвясцілі чырвоны ўзровень небяспекі. З 4 да 6 жніўня краіну накрые экстрэмальная спёка, выкліканая гарачымі паветранымі масамі з паўднёвага захаду Еўропы. Ужо ў аўторак у Менску паветра прагрэецца да 33 градусаў, а на поўдні краіны да 38. Пік апакаліптычнай спёкі прыпадзе на сераду, 5 жніўня. У асобных раёнах Беларусі слупок тэрмометра дасягне адзнакі плюс 40 градусаў у цені. У сталіцы чакаецца да 38. Ратавальнікі настойліва заклікаюць абмежаваць прыбыванне на сонцы, піць больш вады і ні ў якім разе не пакідаць дзяцей і хатніх жывёлінаў у зачыненых аўтамабілях. Гэта былі ўсе навіны на сёння. Стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.